Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Сёння ў мяне цікавая вельмі суразмоўніца. Я пачну з яе цытаты. Коласа я памятаю не шмат. Памятаю, што ён любіў пасядзець з унукамі, заўсёды нешта прыносіў, цукеркі ці шакаладку. З Маўрам, безумоўна, былі больш цікавыя размовы, напрыклад, пра розныя краіны. Наогул у яго былі энцыклапедычныя веды. Такімі класікі беларускай літаратуры засталіся ва ўспамінах маёй сённяшняй суразмоўцы Марыі Міцкевіч. Марыя Михайловна, дзякуй вам, што вы прыйшлі да нас. Вітаю вас. Марыя Міцкевіч – унучка класікаў беларускай літаратуры Якуба Коласа і Янкі Маўра. Яе маці Наталья Івановна – дачка Янкі Маўра, а бацька Міхась Канстанцінович – сын Якуба Коласа. Марыя Міцкевіч нарадзілася ў Мінску, скончыла факультэт матэматыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, працавала ў Інстытуце матэматыкі Акадэміі навук, Нацыянальным навукова-асветніцкім цэнтры імя Францыска Скарыны. Марыя Міцкевіч шмат часу аддае даследаванню жыцця і творчасці Якуба Коласа і Янкі Маўра. З'яўляецца укладальніцай некалькіх кніг успамінаў, цікавіцца культурнай спадчынай беларускай эміграцыі. Марыя Міцкевіч – старшыня дзіцячага дабрачыннага фонду «Сакавік», намеснік старшыні таварыства «Беларусь-Ірландыя». Для многіх і Якуб Колас, і Янка Маўр – гэта людзі легендарныя, гэта людзі гістарычныя, гэта як Пушкін, як Дзяржавін, недзе ў далёкай гісторыі нібыта. А для вас гэта родныя, блізкія людзі, і вы іх бачылі, вы з імі мелі зносіны, яны вас гушкалі, люлялі, як кажуць. Вот што вы памятаеце? Ну, Якуба Коласа памятаю не так много, бо мне якраз спомнілася 5 гадоў. Вось, і таму успаміны такі дзіцячыя. Памятаю, што ён заўсёды сидзеў, працаваў у сваім кабінеце наверсе, і калі ён працаваў, нам, дзецям, не дазвалялася туды бегаць, каб не перашкаджаць. Але тое, што ён заўсёды быў вельмі такі добры, прыносіў нам падарункі, любіў. Вось, і якраз вось, у гэты дзень, 13 жніўня, калі яго не стала, гэта быў мой дзень нараджэння. Ён яшчэ з раніцы павіншаваў, прынёс каробку цукерачак. І мы думалі, што вечарам будзем адзначаць, але, на жаль, вось у гэты дзень яго не стала. Ну, а Янку Маўру, безумоўна, я ведаю больш, таму што я ўжо была дарослая. Вось, зараз выйшла новая кніжка, вось, толькі што сігнальны экземпляр Янка Маўр. І там, дарэчы, адчыняецца староначка, дзе яго фотаздымак, які ён мне падараваў, калі я паступіла ў універсітэт са сваім фотаздымкам. Ён быў вельмі цікавы. Ён проста быў чалавек, які ведаў шмат. І таму на любое пытанне дзіцячае ён адказваў і стараўся, каб усё дакладна адказаць, каб нас прывучыць і больш чытаць кніг. І паколькі ён быў эсперантыстам, яго была вялікая перапіска. Прыходзілі лісты з розных канцоў свету, і з Інданезіі, і з Іспаніі, з Германіі, из Китая. Вас эсперанто ён не вучыў? Ну, я вучыла тады ангельскую мову, і ён усё казаў, што навошта твоя ангельская мова? Вось бачыш, пішацца так, чытаецца па-іншаму, а вот эсперанто гэта намнога лягчэйшае, таму што як пішацца, як так чытаецца. Ну, так трошкі там некалькі слоў тады вучыў, але, безумоўна, прывучаў нас чытаць кнігі. Ну, калі ён браў мяне адпачываць на дачу, то я таксама пачынала пісаць і вершыкі. Ён быў першым крытыкам маіх вершыкаў. Вось. Ну, таму проста можна было з ім падзяліцца ўсім, таму ён вельмі добра да ўсяго адносіўся. Марія Михайловна, ну вось дзеці, звычайныя дзеці, у іх бацькі, ну, слесары, вучоныя, там, выкладчыкі, дактары. А у вас вот такая вот сям'я. Сям'я, дзе і Якуб Колас, і Янка Маўр, вы адрозніваліся ад іншых дзяцей? Вы адчувалі вот нейкую сваю, так сказать? У дзяцінстве не адрознівалася. Не адчувала, таму што, ну, неяк усе былі аднолькавыя, да, таму просто на гэта не звяртаў ніхто ўвагі. Вось, а калі я ўжо стала вось
уже более сталы ўзрост, то просто я уже таксама задумалася, што надо неяк адпавядаць, нешта рабіць, бо ўсё ж такі быць унучкай такіх людзей гэта нейкі і гонар, і таму трэба адпавядаць, і таму вось я занялася грамадскай дзейнасцю. Вось 25 год я ўжо кірую дабрачыннай арганізацыяй, вось дзіцячы фонд духоўнае і культурнае адраджэння «Сакавік». Шмат дзяцей выязджала за межы праз маю арганізацыю, шмат мы дапамагалі лекамі, наведвалі дзіцячыя дамы. Ну вось вот гэтыя кнігі, якімі вы зараз заняліся і плённа працуеце, гэта ўжо вот жаданне было даўно напісаць, вот скласці гэтыя кнігі? Жаданне было даўно, просто не хапала часу, бо праца ж, я была выкладчыкам, і праца гэта такая, і дома, дзеці, гэта ўсё. Вось. Ну, а толькі калі ўжо пайшла на пенсію, просто больш вольнага часу я магла папрацаваць у архівах. І ось, дарэчы, вось тая кніжка Янка Маўра, якая выйшла вот у кнігазборы, вось там уключаны некаторыя рэчы, там той, што было невядома. Для мяне таксама было вельмі цікава, што столькі ён пісаў пра розныя краіны, пра гісторыі. Гістарычна ён жа вельмі любіў гісторыю, геаграфію. Ну, вось аказалася, што ў рукапісах ёсць яго вось крыжацкія войны, лівонскія войны. Вось на гэтую тэму вельмі такі цікавыя яго замалёўкі, такі больш нават такі гістарычнага плана, не для дзяцей, але вельмі цікавы. Таксама я нават зацікаўлена была, у якіх архівах ён мог працаваць, таму што звесткі там 1633 год, там хто хадзіў, як яны там харчаваліся, што было такія даволі цікавыя звесткі для мяне. Ну і той, што ён расказваў нам пра Грунвальдскі бой, то у тыя часы, калі я нарадзілася, пра гэта ніхто ніколі не казаў. Гэта гісторыя ўжо прыйшла да нас нашмат пазней, а Маўра это ўсё ведаў. Дарэчы, ён таксама не надта падарожнічаў у сваім жыцці? Ён не надта падарожнічаў, але з дзяцінства ён хацеў. Калі ён вучыўся ў ковенскай вучэльні, ён склаў сабе план, каб аб'ехаць усе рэкі, усе акіяны, хацеў. Ну, але жыццё было такое, што, канешне, гэта, безумоўна, нельга было зрабіць. Але калі быў вольны час, ён стараўся дзяцей, калі былі грошы, некуды адвезці. Так яны, малыя дзеці, ездзілі і ў Пецярбург ён вазіў, там, у Адэсу, там, ну, дзе была магчымасць паказаць нешта і сваім уласным дзецям. Ну, у далёкіх краінах не быў, але ён з такой дакладнасцю ведаў пра быт гэтых краінаў, што нават жыхары тых краін, яны пад вялікім сумненнем было, што ён там пісаў нават пра Інданезію, але ніколі там не быў. То есть для іх было, і прыязджаў да яго ў госці з амбасады інданезійскай. І вось яны і не верылі, не маглі паверыць, да, ці Новай Гвінеі. Але каб напісаць кнігу вось у краіне райскай птушкі, ён сам казаў, што прыйшлося шмат-шмат перачытаць усякіх вандроўнікаў, Міклуха Макла і розныя іншыя кніжкі, каб проста дакладна напісаць, каб не было памылак. Вось перш каб узяцца за кнігу, ён дакладна вывучаў вось гэтай краіны. У архівах засталіся шмат неапублікаваных прац Янкі Маўры. Вось, і я патроху іх рыхтую да друку. Вось, аддавала і ў Лем, і ў Вожык нават байкі. І вось ганаруся тым, што ў Полымі якраз у юбілейным нумары выйшла яго неапублікавана да гэтага раман «Дзяўчына». На вокладцы тут Янка Маўра. «Дзяўчына-маці». Тым больш, што вось нядаўна мы адзначалі якраз вось гэта гета, гэтая гісторыя. Гэта пра дзяўчынку, якая выратавала дзіцё з гета сваёй сяброўкі. І вось паступова гэта дзіця, яна сама была яшчэ маладая, вось гэта чужое дзіця стала для яе радным, блізкім. Ён, на жаль, не скончаны гэты раман, але, ну, ўсё ж такі, я думаю, што гэта, ну, вось цікава, даць чытачам, каб, ну, проста ведаць, што Маўр пісаў і пра гэта. Вось ваша цытата. Для нас вельмі важна сабраць усё тое, што пісалася пра Коласа не толькі на Беларусі, а і ў далёкім замежжы, асабліва беларусамі, якія па волі лёсу апынуліся ў далёкіх краінах. Ну, вось мы ўжо гаварылі шмат пра тое, што вы маеце стасункі з беларусамі замежжа. А вось
якія, можа быць, помнікі вашым дзядам вы б хацелі бачыць у іншых краінах? Ну, па-першае, у Вільні, ну, вось адкрыта мемарыяльная доска, але ўсё ж такі ён працаваў з Вільні, звязана шмат яго жыцця. Вось. Ну і таксама ж доўгі час ён жыў у Расіі, у Пермі. Вось. Добра, што адчыніўся помнік у Ташкенце. Вось. Для нас гэта было вельмі так цікава. Прыязджала якраз і тэлебачанне з Ташкента здымала бацьку, які яшчэ помніць тыя часы, як яны былі. Ну і я лічу, што ў тых краінах, дзе жыве большасць беларусаў, многа беларусаў, то павінны быць такія помнікі. Бо для мяне было вельмі вось цікава, калі я першы раз паехала ў замежжа, у Злучаныя Штаты, трапіла на з'езд беларусаў. Я з здзіўленнем заўважыла, што яны вось жывуць так далёка ад Беларусі, але любяць Беларусь, ведаюць Коласа, творы, выдаюць газеты, часопісы. Ну і вось таму я пачала патрохі ўсё збіраць. Вот на ваш погляд, ці змяняецца вот сёння у маладых людзей адносіны да класікі? Вот вы разумееце, мы пачалі гаворку з таго, што для многіх вот і Якуб Колас, і Янка Маўр вельмі ўжо, так сказаць, далёкія гістарычныя асобы. Як вот сённяшнія маладыя вы бываеце ў школах, у нейкіх установах маладзёжных, дзіцячых, як вот сёння ставяцца да класікі маладыя людзі? Вы ведаеце, вось, калі я выступаю ў школах ці ў студэнцкіх арганізацыях, то пасля маёй лекцыі кажуць, да гэтага часу у нас Колас быў такі забранзавелы, а пасля гэтага мы бачым, што гэта звычайны чалавек. Ну, ось, Марія Михайловна, значить, наші пытанні традиційні, пытанні до всіх, хто приходить до нас у гості. Що для вас значить патріотизм? Патріотизм – это любовь до своего родного края, для своей батьківщини. Меня многие пытались, что я часто ж выезжала, была и в Злучаных Штатах, и в Ангельщине, чему я там не засталась. Я кажу, не, я бы там не прижилась, потому что это все ж таки все родное, свое. Да. Какие книги варто прочитать кожному белорусу, на ваш погляд? Ну, вось, калі браць спадчыну маіх дзядоў, то я больш люблю Сымона Музыку Якуба Коласа і лічу, што кожны павінен прачытаць, таму што там столькі многа, вось, і алегорыі, і рамантыкі, наогул вельмі добра чытаецца. На жаль, кніга была вельмі пашкоджана цэнзурай, але хутка выйдзе вось Сымон Музыка без цэнзуры. Ну, а Янкі Маўра, конечно, для мяне гэта вось шлях з цемры. Это все ж таки такая мемуарная літаратура, вось, якая нам дае, як жылі ў той час, якія былі думкі. І вось шлях з цемры гэта сапраўды такая самая каштоўная кніга, якую вось трэба пачытаць. Ваш любимый белорусский письменник? Ну, беларускі пісьменнік Якуб Колас. Якуб Колас. А что вы зараз читаете? Зараз читаю мемуарную литературу. Вот якраз недавно принесли мне Паўліну Медзёлкі ўспаміны, гартаю. Ну и я больше люблю такую мемуарную литературу. Кіпеля вот ўспаміны читала, и Зоры, да. Вот это апошние такие. Ну и такое пытанне традыцыйнае, что для вас родная мова? З дзяцінства мы размаўлялі на роднай мове. Для мяне ніколі не звала папа. Для мяне заўсёды быў тата, і да гэтага часу тата. На жаль, потым ужо выхаванне ў школе, універсітэце вось гэта ўсё адбівала, але я лічу, што на Беларусі павінна панаваць родная мова. Без гэтага нельга, бо яна закладзена недзе у нашых, можа, там недзе вышэй. Что ж, Мария Михайловна, я думаю, что вельмі важную працу вы робіце. Я жадаю вам плёну у гэтай працы. И самое галоўнае, хочу сказать, что для многих вось ваша сям'я, вы, ваши дети, унуки и праўнукі класікаў наших показываюць прыклад, як трэба любіць літаратуру, як трэба любіць родную мову, як трэба любіць нашу Беларусь, як яе любілі і Якуб Колас, і Янка Маўр. Это так.